Такі прэм'ер. Справа ў тым, што разам з Генадзем Мікалаевічам Бураўкіным мы рыхтуем такі альбом. І ён яшчэ не мае такой канкрэтнай назвы па жанру, ці па стылістыцы. Гэта такая, ну, атрымліваецца, ну, спроба зрабіць беларускі шансон. Вось, што такое беларускі шансон? Вось, як бы, ну, мы, між іншым, з Сяргеем Каваленкам нават, ну, не сварыліся ў Віцебску падчас вось, некаторых, я спяваў «Мурку» па-беларуску, і ён сказаў, што ты прыцягваеш, значыць, крыкнуў з зала, што ты расейшчыну тут. Ну, я сказаў, што гэта «Мурка» па-беларуску. Між іншым, якраз пра «Мурку» мне піцерскія вось, беларусы сказалі, што «Мурка» не расійская песня, а фінская. Так што вось «Мурка» якраз такі ўжо лягчэй. Тым не менш, вось, як бы, вось, шансон — гэта такая з'ява турэмна больш такая расійская ці савецкая, вось, і Феня, і ўсе гэта, а мне б хацелася спяваць французскі шансон і быць такім лірыкам, а вот, аказваецца, вось, ну, і чорны спіс, і нікуды не дзецца, і трэба спяваць і грамадзянскія нейкія такія рэчы, якія важныя і мне асабіста, і ўсім астатнім. Ну, тым не менш, узялі мы на сябе, я таксама ўзяў адказнасць вось за гэтыя песні, таму што там людзі, вось мы зараз скажам пра 16 чалавек, а там розныя яшчэ ёсць вот, сотні тысяч. І тыя, якія зараз сядзяць, яшчэ не факт, што вось, як бы, зараз нас тут не возьмуць вкусненько, цёпленькімі. І яшчэ вось нават тыя, якія тут не прыйшлі, а сочаць праз, ці пачытаюць навіны праз Facebook, таксама ці праз што заўгодна, кожную хвіліну, вось людзі, які тут, ну, значыць, ведаюць, што гэта такое. Наколькі патрэбна паглыбляцца вось у гэта, не ведаю. У нас в краіне можна не ведаць і паглыбіцца. Ну і так далей, і так далей. Таму мне здаецца, што беларускамоўны шансон ці песні вось пра жыццё у няволі патрэбны, ну, забраць хлеб у Каліны ці ў каго заўгодна. Вось. Тым больш, што людзей, якія там былі і там ёсць, вельмі шмат. І, ну, вось такая гісторыя. Называецца песня «Зорка ў акне». Паэзія Генадзя Бураўкіна. Ну, можна сказаць, што некалькі прэм'ер зараз вы пачуеце. Доходяги улегліся на нары, ні гудков, ні чуток нет чутно. Толькі зорка позні за хмары зрэдку зазірае мне ў акно. Светится, як свечка дорогая, у тревожной стоенной мгле. І увесь час горить і не згасае, быццам бы мне спачуванні шле. Чым яна дапамагчы мне можа, хіба што абудзіць успамін. Разгубіўся я на раздарожжы, і куды ні кіну, всюды клін. Я даўно ўжо сам сабе не рады, шкадаванне сэрца мне пяшэ. Засталіся толькі воля страды, ды надзея кволая яшчэ. А чаканне волі ўваскрашае, грэецца ў душы маёй на дне. І ўсю ноч гарыць і не згасае зорка мігатлівая ў акне. Чым яна дапамагчы мне можа, хіба што абудзіць успамін. Разгубіўся я на раздарожжы, і куды ні кіну, всюды клін. Чым яна дапамагчы Мне можа хіба што абудзіць успамін. Разгубіўся я на раздарожжы, і куды ні кінуць, усюды клін.